Ми з вами спинилися якраз перед першою бурою на морі. Значить, з коня 4 розділу. І він розпочинає з собою такий цикл з 10 судов, 2 рази по 5, які носять такі цуди другого апарату. От що до гэтуль у нас відбувалося? Оцеление и параллельно с оцелением выгнание нечистых духов. Такая индивидуальная праца. Так, вот одного опанованного оцелил, одного хворого оцелил, там все хворые там до его мчатся, натовпами збираються. И он такой вот, апроч того, что мы бачили здивление, коли он промовляє в синагозі, так от, коли кажуть, от, і що він говорить, так як той, хто має владу. От це те, що люди чують, що от, як той, хто має владу. Не зрозуміло, хто і що, і щось таке, що має владу. Потім, пам'ятаєте, тоді ж було таке питання, і що це за нове вчення, що він нечистими духами командує. Я не слухаюся. А з этого моменту мы прошли такий великий цикл оцеления и входим в новую фазу. Это будет такие вот параллельные 5 судов до переменения. После переменения там уже с судами совсем большая история. Все суды и основа эмаль все оцеления — это галилейская часть. При тим, що, як пам'ятаємо, сам Ісус сказав, що охарактеризував, означив мету свого прийстя, це обвіщать, проповідувати. Це була його мета. От ми побачимо, що зараз ця мета починає мінятися. Повстають нові сили. Новые силы, с якими Иисус вступает во взаимодействие. Когда только это были люди и нечистые духи, теперь это что будет? Стихии. Это будут стихии. Давайте все это можем все эти 10 позначим сами. Так просто различать, будет легче. 1. Значит, вот наш это 4, 35, 41, 2 на море. Наступные взаимные. Початок 5 розділу оцелення подаваного множеством нечистых духов, и мы можем позначить эту область силы, так? Как коротко позначить эпизод. 3. Сразу после этого. И он делится на 2. 5:24 и протягивается 35-43, 12 годов кровотечек, так? У нетрах его 5:24, 34, 12-годовая девчинка. И 5 – это кормление 5000 хлебами. Так? Мы напишем 5 хлебов. 1 полова. Так? 6. Люди 50 аналогично. 6, 45, 52. Ходжение по морю.
Что мы? 7, 24, 29. Там сірафінікійська жанчина. И там. Вот что там, вот у гэтую схему, что там важно, что это оцеление на отлеглости, так? Дистанційне оцеление на отлеглости. Или это просто вот так в дужках и позначим это словом собачки, потому что там не собаки, а собачки. По-английски. Собачки. 8. Оцеление немного. Треба спочатку написать так. 7. 31, 37 нямков напишем, да? 9. 7 хлебов. Я не написала, ну, спасибо. 8, 1, 10. И 10. 8, 22, 26. Сляпы. Такая огромная схема, да? Значит, глядите в этой схеме, что выразно параллельные, так? Истории. Ось выразно параллельные истории. Ось параллельные истории. Там со свиньями, тут с собачками и то нечистые, поганские живёлы. И далее вот эти две истории. Одна, их можно позначить, одна параллель жаншины с нямым и девчонки со слепым. Так? Это вот два скрыжовываются, так? Идут не до конца симметрично, но в этом так само и ее своя великая рация. Вот поглядите, як вот такие два цикли. Вот мы с вами казали уже, зауважали с вами не раз, что у Марка вот эта тенденция до дублявання усього. Значить, і при тим це не просто дублявання, а кожен раз гэта паралельная історія, яка виходить на іншу зону, яка виводить на щось інше. Значить, дома поглядите гэтыя отсюда, паспрабуйте их, вот гэтыя пары, поглядите, что перерастает, да? Ці наоборот, да? Что отбывается. Паспрабуйте знайсці логіку гэтых пар. Мы зараз про яе казаць не будем, она такая на больш-менш відавочная, але паспрабуйте глибоко разобраць логіку гэтых пар самі. А мы давайте з вами пачнем з буры на муры. Вот калі мы там пасля апошняга сляпога, там уже недалёка зусім да перамянення. Куды мы вот зараз імкнемся з усёй сілы, так, на гару высоку. Давайте пачнем з буры на моры. Гэта цікавая гісторыя. Яна цалкам, так бы мовіць, она вельмі маркавая, она вельмі яркая у гэтым кантэксце самого Евангелия, але пры гэтым яна вельмі адна з самых гіпертэкставых. То есть яна опираецца на нейкія іншыя тэксты. Марк будуе таким чынам, каб все гэтыя гіпертэксты прагучалі. Не гіпер, а субтэксты, каб все субтэксты нейкім чынам прагучалі. Дзеля таго, каб зноў-такі зрабіць гэты прарыў на нейкі абсалютна іншы ўзровень. Але давайте, ведаеце, мы зараз паглядзім этой гіпертэкстуальнасць, але звярніце увагу на самы пачатак гэтай гісторыі.
35 верш и 36 верш. Прочитайте, будь ласка. Самый початок, два первые верши. И вечером того дня сказал им: переправимся на ту сторону. Так. И они, отпустив народ, взяли его с собой, как он был в лодке. С ним были и другие лодки. Что-нибудь вас в этом удивляет? Спасибо. Першая пассивность. Это один випадок на все Євангеліє, коли яны узяли Ісуса. Попередничає тому, що взяли який контекст. Перший з прочитаних віршів. Що тут у вас? Пора дня. Вечер. Задача. Переправиться. Можно перевести просто написать. На другий бок. У нас некалькі разоў в Євангелії будуть повставати, коли переходи на інший бок. Спробуйте так само звернути на їх увагу. З чим зв'язані переходи на інший бок? Там народу нема. Сюжетно може бути по-розному. Сюжетно это може бути кудись дойти, пойти в новое место. Не сюжетно, сутностно. Переход на інший бок, як мінімум два значення. Обидва значення будуть ініціатором, ініціативне значення, ініціацію, так лепо сказати, так? Яка ініціація? Завжди переход у інший стан. Це переход у щось інше, переход у тое щось, от куди. Есть некое помкнение, переход до кончатковой меты. Одно значение, абсолютно вот с гебрайской Библии, переход через Йордан. Это два перехода в гебрайской Библии. Переход через Йордан, увоход в обетованную землю, переход через море, выход из Египту в новый стан, створение народа. Да? І от гэта абодва вельмі важныя. Чаму абодва важныя? Тому што выхад з Египту цягне за сабой яшчэ эту египетскую концепцию пераходу. І она вот тут вот гучыць. Поглядзіце, што у нас атрымліваецца спалучэнне вечара плюс пераходу, пераплыву, так, на другі бераг, плюс яго ўзялі, ён пасіўны, так? Яго ўзялі, і ён што рабіў? Чем он займался, да? Картина? Ясно. Картина чего? Вот это все разом. Что? Ну, некий той свет. Ну, это не это вельми конкретно той свет. Вельми конкретный той свет, який это свет. Темра, переход на інший бок, и нерухомо ляжите спить. Это абсолютно яркий образ смерти. Абсолютно достатковая картина. Причем, что еще до этой картины додає, конец у другим верши, с ними были другие чалны. Что там робят другие чалны? Да? Вот откуда раптом берутся другие чалны, на во что они есть? Поглядите, просто такая некая церемония, так, у нас просто є вот этот переплыв на інший берег, єгипетський переплыв, єгипетський переход, это наогул такая вельми терминологичная речь. У Египте вся уродливая земля переважна на усходнем березе Ніла, а на заходнем березе некрополі. Городи, поселища на усходнем березе, некрополі на заходнем березе. Переплыть раку – это перейти с города в некрополь. Это життя у смерти. И вот тут вот такая вот связь, и вот переплыв отбывается, вот это ритуальный переплыв, ритуальный переход. Все сопровождают того, кто переплывает на другий берег. Это тое, з чаго гісторыя пачынаецца. Вынікам таго, што ён вот у такім стане, здымаецца бура.
адносіны паміж Ісусам і бурою якія. Паглядзіце, што бура там не проста бура. Так? Там бура, з якой ён уступае на упроставы контакт. Вот, чия гэта бура, мы казали, мы минулый раз сказали вот про другого персонажа, які пастаянна прысутнічае ў тэксце. Ён прысутнічае ў тэксце, пакуль Ісус бяссільны, неактыўны, бяздзейсны, нежывы. Вот, одна сила затихает, другая сила вздымается. И вздымается так моцно, что мае на мэце перакуліць все, что належыць гэтай першай сіле, все, что нароблена гэтай першай сіле. Гэта агульны кірунак этой гісторыі. Значит, па сутнасці у гэтай гісторыі зноў два персонажа. Ісус і бура альбо ветер, так? Ветер переводчыць. Ці мора. Чия стихія мора? Мы уже з вами казалі, што мора гэта заўсёды іншы свет, гэта заўсёды іншая частка. Гэта у храмавай касмалогіі гэта сакральная частка. У нехрамавай, у такой гэтай агульнакасмічнай карціне мора гэта хаос. То есть Земля – это космос, уладкаваная, упарадкаваная, с пазнавальнымі законамі. Мора – это хаос, у якім законы неспасцігальныя, невядомыя, незразумелыя, якое можа перакуліць космос у любы момант. Так, гэта як бы базавае блізкаўсходняе разуменне мора. Мора – гэта заўсёды пагроза. Мора, чаму у храмавай касмалогіі мора – гэта сакральная тэрыторыя, таму што у шматлікіх тэкстах і блізкаўсходніх, і у цэлым гебрайскай Бібліі ў прыватнасці Бог, Творца, пакарае мора. Мора належыць не чалавечай сіле. Мора, якое бунтуе, мора якое пакоранае, гэта праца Бога. Мора непакорнае, відповідно, там, дзе мора якраз узбіраецца, тое, што ідзе супраць Бога, тое, што спрабуе паўстаць у некую сваю волю выразіць, якая неадпаведная волі Бога. Гэта, адпаведна, у гебрайскай Бібліі это будзе проста гэтая хтонічная сіла. У Евангелії Марка это вельмі канкрэтнае імя ёсць у гэтага персонажа, якое, звычайна, Ісус прамаўляе, і ніхто прочим. Это шатан, конечно. И он тут снова присутствует в этой истории, потому что сила явная. Теперь давайте поглядим на другую историю. Значит, такая самая, видать, выразная история, паводле якой гэта пабудавана, это история Йоны, книга Йоны. Отгортывайте книгу Йоны. Давайте хотя бы первый раздел, может просто 4-6, так? Згадаємо історію Йони. Йона – пророк. Його Бог посилає у Ніневу. Йона не хоче йти в Ніневу, тому що він не вірить, що Нінева може навернутися, і біжить у Тарсус. Тобто протилеглий від Ніневи Бог. Він сідає на корабель. На кораблі поднимается страшенная бура. Вот это снова относины мора и боскости. Йона отправляется в самые недры корабля и засынает. Йона глубоко спит. Покуль все вокруг бушуя. Что бушуя, прочитайте, коли ласка, вот хотя бы 4-6 верш. Но Господь раздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря. Корабль готов был разбиться. И устрашились корабельщики, и взывали каждый к своему богу, и стали бросать в море кладь с корабля, чтобы облегчить его от нее. И он уже спустился во внутренность корабля, лег и крепко заснул.
И пришел к нему начальник корабля и сказал ему: что ты спишь? Встань, воззови к Богу твоему. Может быть, Бог вспомнит о нас, и мы не погибнем. Угу. А еще вот заодно 15-16 верши прочитайте. Взяли Иону и бросили его в море, и утихло море от ярости своей. И устрашились эти люди Господа великим страхом и принесли Господу жертву. Все, просто конець одного, початок другого. Бачите виразну паралель? Якби от історія підкрається. Причому, що в історії Йони це все якби іронія. Тобто це сама по собі книга Йони, это, як я вже неодноразово вам казала, книга біблійного гумору. Так, эта книга сапраўды, калі ви її читаєте, це сапраўды орієнтована на то, як читач сміявся. Вся, з початку і до кінця. Йона, які там все робить наоборот, і бачите, поки всі починають бушувати від бурі, схвалюватися, Йона відправляється спати. Ну і там дальше історія Йони, не неуська історія Йони, нас уже не цікавить. Нас цікавить тільки морський епізод Йони. Епізод, от всі спробують супокоїти, страху великим супокоїти море, але море супокоюється тільки тоді, коли Йона вступає у гульню. Тільки коли Йона, власне кажучи, знойдений як винуватим і викинути за борт. Коли море супокоюється. І всі дивуються. Цей от елемент, так само, це бура, сон, супокоювання вітра і дивування усіх. От. Основні елементи цієї історії, які прокручує Марк. На углу, у єврейської традиції, есть такая линия прочитания Нового Заповета, это Мидраша. Мидраш – это вот оповеди, это библійні сюжети, розказані не кришечку по-іншому. И прочитывать Новый Заповет как Мидраш. И вот Марку в этом сенсе он самый такой добродатный. Что Марк – это постоянный Мидраш с пункту гледження носьбитов єврейської традиції. Постоянный Мидраш с пункту гледження Марка – это то, что он пишет о гипертекст. Так? И вот, значит, вот в этом вот то, что первый класс – это гипертекст на Йону. И это нам вельми добре засвоїться. Ще, коли ласка, поглядіться Псальм 107, 23-29. 107, значит, что пишется Псальмом, мы уже так само казали. У кого российская традиция, -1. Еврейская традиция, 106 грецкая. Значит, если у вас сёмуха, то российская, то у вас будет 106. Если у вас библейные товариства, або якісь інші Біблії, то буде 107. Так, до речі, можна було ще от 13 вірш. Так само в історії присутний. Читайте, хто знайшов. 23-29. 13 23-29, а потом 13. Отправляющиеся на кораблях в море, производящие дела на больших водах, видят дела Господа и чудеса Его в пучине. Он влечет и восстает бурный ветер, и высоко поднимает волны Его. Восходит до небес, не сходит до бездны. Душа их истовает бедствий. Они кружатся и шатаются, как пьяные, и вся мудрость их исчезает. Но воззвали к Господу в скорби своей, и Он вывел их из бедствия их. И Он превращает бурю в тишину, и волны умолкают. Угу. Сейчас 13-й. Но воззвали к Господу в скорби своей, и Он спас их от бедствий их. Угу. Это до того, что это, в принципе, весь псальм сюда. Почули, так? Вот это
пра што, у чым паралелі? Зноў, якія сілы задзейнічаныя? З морам працуе боская сіла. Так? Мора суцяшае боская сіла. То есть у Ионы это одна история, в псальме другая история. Ёсць яшчэ, конечно, тут сюда можна згадаць гісторыю Ноя. Так само вот эта паводка, якая все вынішчае, і якую ветер супакоіць. Сама тут эта гісторыя дзесьці прысутная. Але яшчэ тут ёсць зусім іншая гісторыя, это уже Гомер, Адысея, якая таксама, вот ёсць просто цэлае даследаванне напісанае па Марку гіпертэкст на Адысею. Адзін з ягоных субтэкстаў, безумоўна. У Адысеі, Адысея 10 слов, можете таксама праверыць самі. Великий эпизод, где Одиссей со своими саграми вертается с выспы Эола, а Эол – это бог ветра. Эол дал ему торбу с ветрами, могутными ветрами, с тем, как колено раптом на море загрузнуть, Одиссей там мог выпускать по ветру, по корабель шел. Але Одиссей заснул. Знову это момент сну. А ягоныя таварышы думалі, што ж у той торбе, што ж у той торбе. Так, і яны развязалі той торбу. І розчалася велізарная бура, якую яны ледзь перажылі. І Адысей, калі яны перажылі буру, от рабіў тое самае, што рабіў Ісус, ён іх ушчуваў, ён іх загразіў ім. Так само іх за іх дурныя паводзіны. Вот это такие там, апроч того, что это так само параллельная история, это еще вот такие там конкретно два эпизода. Вот нават той эпизод, что много чаўноў разом, некоторые кажут, что сенс у многих чаўнах только коли это отсылка знову на Одиссееву историю, некалькі кораблёў, где. Но мы з вами казали, що там ёсць яшчэ абсалютна іншы свой сэнс. Так? Свой сэнс, які належыць уласна гэтай гісторыі і ніякой іншай. Але бачыце, як Марк кідае каменьчыкі ў розныя бакі, вы мусіце гэта пабачыць, куды яны лятуць, прачытаць, і тады, калі вы памятаеце гісторыю Адысея, калі вы памятаеце гісторыю Ионы, калі вы памятаеце гісторыю з псальма і з такой традыцыйнай гебрайскай літаратуры, дзе Бог суцяшае магутныя буры, от тады вы чытаеце Марка, і тады з яго паўстае нейкі сэнс. Так? Як рэагуюць людзі? Вот тут таксама вельмі важны момант, які дзесьці ввогуле адзін з самых цэнтральных, відаць, ва ўсёй маркавай канцэпцыі зносінаў паміж Ісусам і вучнямі. Як яны рэагуюць? Глядзіце, у іх страх, яны поўныя страху, там ужываюцца два розныя словы страху, якія ёсць адзін назоўнік страх, фобус, адкуль нашыя фобіі, так? І ёсць два дзеясловы, тое самае фобеумі, якое азначае баяцца того, что само по себе страшное. Але вот тут еще есть это слово «деилуи», так? Полное страху, вот яны были. Это слово, якое звязано со страхом, якое внутри. Это как бы той, хто мае сам у себе страх, он будет описываться гэтым корнем. А тое, что само по себе страшное, будет описываться... Бог находится в стане страху. Так. И вот тут обидва гэтыя словы присутныя. І от поглядзіце, як Ісус рэагуе, так? Як ён гаворыць з вучнямі, так? Что вы так боязливы? Как у вас нет веры? Ага. Это вот, може, один з ключов для Марка, так?
Вера и страх. И может зачинем, он так тарахтит звучит, что мне просто зачините. Можно тогда будет, чтобы солнце не палило, заглянуть. Глядите, что. Вот когда вы подумаете, вот что, какая противоположность веры, да? Противоположность веры – это не сумнев и не безверие. Противоположность веры – страх. Вера і страх – це тема, яка проходить у відносинах поміж Ісусом і учнем. Основна. Вона про все Євангеліє. Вот тут я не сутикаюся вельми моцно. Коли у вас, вот, чому у вас страх, де ваша вера? Коли є вера, нема страху. Вера – это, чому вера отымає страх, тому що вера – это довера, это переконання, это упевненість. Страх там, де этого нема. Нестача веры викликає страх. І от, може, шмат з вами казали, що учні знаходяться у стані страху досить регулярно. Це тоє основне їхнє ставлення до Ісуса було і буде до самого кінця. От тут ми бачимо, яка причина. Чому вони бояться? Тому що нема віри. У їх нема віри, тому вони бояться. І у їх нема, і це буде потім ще вельми добре видати у 6 розділі, коли він буде посилати парами, виганяти нечистих духів, терять, він їм передає силу. От силу він передати може, а віру передати неможливо. Вона або є, або нема. І от він буде то, що все їм говориться, все їм демонструється, все їм показується, а тим не менше, так как вера у их з этого не поустає, і не остается у страху. Вот, якби, вот, вера – это то, что належить до той метаної, про яку Ісус говорить на самому початку. Даже тим, кого царя так каже, наприклад, там у 45-му розділі, коли царя, так, не бойся только веры. Вот это будет так, это будет после. Вот это вот первый раз, когда мы сутыкаемся, потом будет еще несколько разов. Сутыкаться страх и вера. Не бойся веры. Вот это протилежные речи. І він спробує їм потлумачити. Так, що, але якби, от, тут перший раз він говорить, тому що попередні, всі попередні відносини, пам'ятаєте, от, коли він їх дивиться, що вони не розуміють його приповісті. Каже, як же ж ви не бачите? От, поводле Ісуса, от так, як він говорить, вони повинні все вже бачити, вони повинні все розуміти. Коли вони розуміють, вони мають віру. Тобто вони вже упевнені. Вот эта вера – это якби от веда, яка поза досвідом, так? Але вони ведають, вони упевнені, що от з ними щось відбувається от на лепше, відбувається от то, що несе їм Ісус, то, що несе їм от Ісусове вчення, що сам Ісус їм несе. Этого їх немає, то це страх. Вот эта історія, вона вельми виразно показує. У їх страх, і от вони у цьому страху кидаються його, глядите, як вони кидаються його путити, щоб не рубить, так, що ми тут тонемо. Що нам тут що стебла говориться, а де ти знаходишся. І от тут іронічно повторяється історія Йони. Але іронічно. Йона спить, Йона і Ісус спять з усіх різних причин. Але там так само до Йони біжить капітан корабля, і кричить, що ж ти спиш, біжи молися своєму Богу. Так? Що може, ми тут всі молимося своїм богам, а що ти тут отлинюєш, так? Це ти праця. І ось тут його спробують розкатрухати, що ми ж тонем, нам же ж кепсько, що ти робиш? І він, як Ісус реагує, сперша, і він комунікує, знову таки, ось тою силою, яка повстала, потім з ними. Тобто сперша він загрозив ветру, після він сказав, що ж ви боїтеся, де ваш страх. І от що як ветер реагує, ветер. І справді готовий був перепулити этот човен, там такая велизарная гора, и настає великая тиша. І ще тут вельми важно поглядіти, що ось
Ісус, абудзіўшыся, дзергесеріс, так? Дзергеро. Зараз я вам так само напишу, это важно. Два слова один за одним повторить. Вот это якое походит. Зрозуміло, що тут написано? Треба якісь ітерації. Треба. Тут много режим такой. Мы с Эгейро встать, паўстаць, мы сутыкнуліся, калі Ісус узняў паралітыка. Так, ён паралітыку сказаў. Эгейра, встань. Само слово Эгейра, оно звязано таксама з значэннем. Это і встаць, паўстаць, у сэнсе уваскроснуць. Гэтае же слово будзе сказано у пустой магільні юнаком у белых строях. Яго тут няма, ён паўстаў. Гэтае же слово будзе сказано. І будзіць. Вставаць, пробуджацца. Так? Яно звязанае і са сном, і просто вот встань, пробудзіся. А діегейро, адпаведна, якое ўжываецца тут, ён менавіта прабудзіўся. Так? Вот калі ён вот, перад тым, як ён пачаў гразіць ветру, ён вот, ужываецца гэтае слово діегейро, ён паўстаў. Это яно вельмі цікава ўжываецца. Оно означае будзіць, альбо у дадзеным выпадку пабуджацца, але і уздымаць хвалю. Ну, вот это діегейро, ну, и побудите, вот когда вы будете казать вот про это, как поднять хвалю, вы так сам будете его уживать. Можете его уживать. То есть тут такие кластер сенсов, вельми добре подобранные слова у Марка, які узмацняють эту шматмерность образу. Так? То есть тут одночасово мы бачим и сюжет мора, сну, смерти и воскрешения. И гэтае же самое, вот он несколько разов у нас будет Эгейра возникать в тексте, и все гэтыя разы будут так ці інакш связанные, будут приводить нас до апошняга гэтага Эгейра у 16 разделе у пустой могильне. И вот тут оно так само важно. И ветру, вот мы уже сутыкались с этим словом, он так нечистым духом грозит, так? И вот то, что уживается, то самое слово «эпимала», погрозил. Вот, и он тогда, памятаете, погрозил нечистому духу, теперь он погрозил ветру, и она сразу это слово злучает эти эпизоды. То есть ветер прираўноўваецца до нечистого духа. Ветер прираўноўваецца до некой вот этой истоты, якая Ісуса познае, якая з Ісусом вводзіць у камунікацію. Так? Але тут зусім інша істота. Так? І ён йому говорить: «Стихни». Ще тут таке, і спочатку йому каже «мовчи», і потім де слово вживається таке вельми моцне, примусу мовчання. От і настає велика тиша. Галея, неме, галея. Велизарная галина по-нашему, так? Это тиша морская. И вот это закончение эпизода, оно, конечно, просто вот оно оголомшее, потому что вот это только что все это веровало, вот столько всего это нагруващивалось, вот оно завершается, это настоящая великая тиша. Все справдилось, вот все, что он хотел, все стихло. Такая вельми яркая история, и она мгновенно, вот поехали, задайте питание, потому что она у Марка мгновенно переходит в наступную. И она вот там дали вот всех историй, они дали просто переходят одна в одну. И они не идут, как
самастойныя эпізоды, як это вот вельмі лёгка прачытаць. Пра то расказаў, а яны все лагічна звязаныя адно з адным у дакладна ў тым парадку, якім яны расставлены. С бурой на море. Все? Поехали далее. Идем в Геразенскую землю. Вот там вот яны отправляются на другі берег. Значит, снова это инициаторная роль присутная, а на другом береге оказывается земля не юдейская. Значит, пакуль яны там пераважна ходзяць дзесьці ў Дзесяціградзе, ходзяць там у Галілеі, у юдэйскай зямлі. Тут яны пераправляюцца на зямлю Яразінскую. Паглядзіце, калі ласка, якія у вас у перакладах. Кадаринская. Кадаринская, Яразінская. Геразинская земля. И она направляется в Кадаринскую позднее. Снова выправляется помылка Марка. Что Марк спонсорует помылки. Гераза, город, находится 60 миль от Гамора, Галилейская. Значит, если вы хотите читать историю сапраўдуецца Гераза, но уявіце сабе, што тыя свінні кінуліся ў мора, ім трэба было вельмі далёка бегчы. Вельмі далёка. Там это мора там і блізка няма, так, у той тэрыторыі. І менавіта таму, што там няма мора, яны як бы пераправляюцца на мора, перарабляюць Геразінскую на Кадаринскую. Чому важно, что это Геразинская земля? Потому что, как мы с вами уже сказали, это все его географичные назвы и особые имена имеют некий сенс. Корень гараж. Вельми старожитный семитский корень. Єврейський, але ще такі, да, єврейські базові корені, значить, виганяться, гнать. І він гэтым дає, гэтою назвою, дає ключ, да, вот, что основное отбудется. Основное, что отбудется выгнание. Выгнание кого? Вот это далее уже история рассказывает. Але вот это вот гараж мусит правочаться. Неким чином. Есть, знову таки, ось, значить, що за історія сама? Чим сама історія полягає? Як ви її запомнили? Вар'ятник жив у гробах. Ага. Так, ну, могильных. Да. Это могильни, это вот, это не труны, не могилы, это могильни. Угу. І ён быў такі буйны, што яго прыколвалі ажно там ланцугамі. Никто не мог. Кімаць ніхто яго не мог. Ён Так, значит, ён зноў па-за межамі чалавечых магчымасцяў пакоіць, вот гэта вось важна. Далей што адбываецца з ім? Ён прыйшоў да Ісуса, яму адразу сказал. Так, ён зрэагаваў, як рэагавалі перад тым іншыя апанаваныя, так, то есть вот это вельмі падобная сітуацыя, толькі розніца якая, што далей Ісус адразу бачыць, што гэта штосьці, што гэта мноства, пытаецца, як твоё імя, раптам, бачыце, вот, да, вот у нас уже было, што это за новае вучэнне, што ён там духамі камандуе, так, і духі слухаюцца яго. І ён камандаваў как, просто выйдзе з яго. Простым чынам. Але ёсць вот гэтая, зноў-такі, вельмі глыбокая блізкаўсходняя традыцыя. Вот, напрыклад, яна не вельмі старажытная, яна маладзейшая за гебрайскую Біблію, гэтая традыцыя, але старэйшая за Марка, нашмат.
І яна потім виходить от якраз у постбіблійному часі, вона вельми поширена у арабських історіях, от у тих єврейських історіях. Володень, каб керувати некою вот этой іншої сили, треба відати ім'я этой сили. Значить, назвати ім'я этой сили – це володень святої сили. І от ніяких потреб рані не було. І тут раптом Ісус питається, як тебе звати? І тут от одразу як вивчить це, що от він примушає його назвати своє ім'я з тим, щоб його вигнати, з тим, щоб їм керувати. Але називає він себе раптом, нечакано, абсолютно латинським словом. Абсолютно, от посеред нічого, посеред землі, де нічого латинського бути не повинно. Гаворка йде все ж таки от про эту територію, такую ось, это все ж таки усходнее Межземноморье, да? Легион – это абсолютно конкретная речь. Легион – это не значит множество. Легион – это что такое? Воинское подразделение. Это основная воинская одинка римского войска. Это основная одинка. И легіони, римські легіони тримають всі позаримські території, які Рим завоював або окупував, так? На яких римське владання. Легіони завжди керують цими територіями. Легіони вельми докладно організовані, у легіонах там все абсолютно, от є своя ієрархія, є легіони величезну роль відігравали у політиці Рима. Особливо от так само от десь от у цьому часі, про який ми говоримо. Легіони моцно впливали на зверження або інтронізацію імператорів. І легіон – це вот така конкретна, ось з пункту гледження юдеїв, легіон – це якраз ось те саме, що не на есть інкарнація ворожої сили. Але сили такої, супроти якої, от як супроти того опанованого, ніхто не може нічого зробити. Ніхто не може, нема у людей сил, нема сил його зв'язати, нема сил його утаймувати. І потім ще оказується, що тут легіон. Легіон, супроти легіону так само нікого сили немає. Тут раптом, от з цим, як раптом це слово легіон вилазить, і ми потрапляємо от з цих усіх космологій Маркова, ми потрапляємо в політику. Причому, глядите, космології заховуються. Але політики у нас поки особливо не було. А тут раптом виразна нека політична реалія. І політична реалія притягується, так? Просто их не высылать, это будет лучше. С краев. А куди їх послати? Чому у свиней? Чому легіон? От, на перший погляд, от знову таки, от саме такі от штукенниці учать. Чому свиньи? Потому что свиньи это не чистая для євреїв живёла. Свиньи, значит, коли там пасвится гэты гурт свиней, значит, это выразно не єврейська територія, значит, это паганська територія. Самі свиньи, они есть вот таким вот увособленнем того, что живельной нечистости. Ну, відповідно, ну, як би вот одно відповідає. Нечистые духи, нечистые свиньи пошли. Это только на перший погляд, это так само есть. Всі легіони римські мають свої номери, вони відомі в історії, вони всі відомі, їх були там кількістю от 20 до 30 і більше, там різні імператори повеличували, скорочали війська, але легіони не ходили туди-сюди. Так? У легіону у певний період часу у кожного легіону був своя сфера, зона діяння. Больше-меньше, да? Там от Юдеи, про яку мы говорим, там до Германии, да? То есть все легионы были размеркованы по этой земле. И у всех легионов были свои эмблемы. И вот это вот вельми славутые, как это по-английски сказать, infamous, так? С пункту гледження єврейської історії 10-й легіон, який стояв у Палестині, який удільничав у розгромі
у 70-м годзе, які потым удзельнічаў у разгроме паўстання Варакоўбы, апошняе паўстанне ў другім стагоддзі нашай эры, 135-136 гады. Гэта 10-й легіён, які граміў якраз ідэю. Адной з эмблемаў 10-го легіёна быў кабан. Там некалькі эмблемаў звычайнага легіёна. Былі яшчэ былі два легіёны, эмблемы былі кабанамі в іншым часе. Дзік, вяпрук, вот лепш сказаць, пан добрае слово, вяпрук. Вот вяпрук быў сімвалам 10-го легіёна, які там стаяў. Колькасць легіянераў у легіёне прыкладна, як Марк пазначае у сваім Евангеліі. Вот прыкладна такая. Так, прыкладна 2000. Они могли быть таксама крышечку рознага памеру, але 2000 это дзесьці вот калі вам сказали легіён і 2000, адразу ясна, што вам няма чаго прыдумляць якія-небудзь іншыя метафоры, таму што тут все сказано. Тут зразумела, што людзі на легіён, але тут яшчэ і свінскі легіён. Што ён робіць з гэтым легіёнам? Мы бачым, ён яго вот такім чынам, паглядзіце, як ён віртуальна перакульвае ўладу легіёна, скідаючы яе у мора, а пра мора мы толькі што пачыталі. То есть пра мора мы ўжо ведаем, хто там у моры буры падымае, паведна сваіх да свайго ён адпраўляе. Так, вот бачна гэта? Зразумела гэта карціна? І будзе яшчэ у канцы Евангелия штосьці вось неназванымі яно вернецца. Где потом будут у нас жаўнеры? Охрана его, когда его А что на зім робіць, гадаеце? Так, будуць рымскія жаўнеры, якія будуць удзельнічаць вот ва ўсіх у мучэннях і забойстве Ісуса. Асабліва яны будуць там актыўнымі ў прыторыі. І потым, калі будзеце чытаць, просто параўнайце, значыць, зноў-такі ніякіх алюзіяў не будзе, все сказано тут. Але як яны да яго ставяцца, як яны з ім абыходзяцца, абсалютна вот з такой, ніяк неапраўданай, непатрэбнай жорсткасцю. Яны здзекуюцца з яго. Выразна здзекуюцца з яго. Здесь будзе рэха гэтай гісторыі. І это вельмі важна памятаць гэтую гісторыю, калі будзеце чытаць ту гісторыю. Таму што вот гэтае такое віртуальнае выгнанне сілы адбылося. Яно адбылося вот тут, один раз і заўсёды. Але зноў-такі гэта яшчэ больш аб'ёмная сітуацыя, таму што гэта... Давайте прочитаем Исаию 65:1, нужно 1:5, нават не 1:7. Это перадапошні раздел Исаии. Мы сегодня 6 потребуется, може 1:5. Его Марк бярэ з Септуагінти. Не, вот прочитаете, там будзе не докладно тое, што тут гучыць, але все равно крышечку будзе. Так, там такая велика есть. Ага. Нет, разве вверх. Вверх. Я отвлекся, не вопрошавшим обо мне. Ага. Меня нашли, не искавшие меня. Ага. Вот я, говорил я народу, не виновавшемуся именем моим. Всякий день простирал я руки мои к народу непокорному, ходившему путем недобрым по своим помышлениям, к народу, который постоянно оскорбляет меня в лице, приносит жертвы прочих и сжигает фимиам на черепках, сидит в гробах и ночует в пещерах, ест свиное мясо и мерзкое варево в сосудах у него, который говорит: остановись, не подходи ко мне,
потому что я свят для тебя, а не дым для обоняния моего, огонь горящий всякий день. Достатково. Почули? Так? От так само це субтекст. Так, от які сидять у могильнях, ядуть свинину і нечисте м'ясо, і кричать: не підходь до нас, ми за святе для тебе. Так, от це так само субтекст. Добре, і от поглядите, чим ця історія завершається. Ми не будемо її употребляти, наглядати. Реакция людей на то, что было. Попросили, чтобы он ушел. Так, и они поглядели, что он сделал, сказали: иди отсюда. Не треба нам такого тут. Да, вот это вот очень важно, это завершение этой истории. Тут ще ці важливі момент про те, що фактично ось він забороняє казати, а тут він просить чоловіка пойти і розказати. Так, і це перший раз ми бачимо цю історію. Знову таки не тому, що він таке добре, поглядите, він що той хоче істи з ним. Это оцеленная от легиона, вызволенная земля, так бы мовить, умовна метафора, так? Хоче істи з ним. А він не дозволяє. Він не дозволяє робити те, що він хоче, а проситься продосвідчити за його. І ось такий момент. І причим, як він говорить ще, як Бог злітався з себе і ділив, свідчився. І от глядите, він знову переплив. От поглядите, що відбувається. Він перепливає, і відбувається ця страшенна бура. І він стверджає свою владу над цією велізарною стихією, причому стихією свідомою, стихією ворожою. Він стверджає свою силу над нею. Після перепливу він виганяє цей легіон у море. Тобто, значить, якби знову так визволяє землю і перепливає, відповідно, вже в іншу якість. Тобто, ці дві велізарні події повинні поміняти вже у ягоних учнів, у тих, хто навокал, розуміння того, що він робить. Вот. А далі отрымливается знову, що бегут до його люди, і от тоді це двойна історія така. Ось двойна історія, ми вже з вами про її кілька разів згадували. І не будемо зараз подробязно йти. Жаншина, у якої 12 років, нема життя 12 років, у нетрах цієї історії її нацеляє 12-годову дівчинку, тобто 12 вертає життя. 12 років смерті versus 12 років життя. І смерть знову таки приводить до життя. Тут знову таки вельми велика символіка, я думаю, що ми з вами це пропустимо, бо вона максимобачна. Що тут нам треба поглядіти, ось, вернутися до цього, до страху і віри. Пам'ятаєте, коли дівчинка, я собрався йти до тої дівчинки, це так само важливо, що перший раз, це перша історія, у яку він бере цю троїцю, Петра, Якуба і Яна. Значить, як тільки він бере цю троїцю, на по сутності у воскрешення, не на оцелення. От і виглядає, починається історія як оцелення, завершається історія як воскрешення померлого. Тобто історія трансформується по ході. І от коли він бере з собою цю троїцю, тоді от прибігли, сказали, що не турбуй великого чоловіка, вона вже померла, вже все скончено. От він каже: не бойся віри. Вот это вот знову страх і віру представляє. І от тут є ще перший раз, коли він говорить по-арамейську. Так? Коли він каже: це таліта кум. В некоторых манускриптах есть куми. Так, он каже кум больше. Ну, это значит, вот
як яно, от навошта гэта Марку трэба, так? Просто ось, Ісус, можна собі уявіць, што ён гаворыць па-арамейску. Тэкст напісаны па-грэцку. Значит, все словы Ісуса дагэтуль былі па-грэцку. Все, што Ісус сказаў, было па-грэцку. Ці гаварыў ён па-грэцку, з гэтага вынікае? Не вынікае. Але чаму тады ў грэцкай мове раптам ён гаворыць па-арамейску? Так? І раптам грэцкі тэкст прыводзіць арамейскае слово, талітакум. І пераклад дае адразу грэцкі. Значит, и переклад якраз, можно сказать, вот... А где это слово? Что-то прописано. 5 раздел, 41 верш. Талитакум. Яно перекладається докладно. Дзяўчынка, дзяўчо, устань. І устань знову вже уживається те саме слово егейро. Знову те саме слово, яке уживається некілька, от було з прокаженим, яке от Ісус сам встав зі свого сна, этого дивного човня, і ця дівчиня каже, перекладає талитакум, значить, сенс того, що він сказав ну тоді повстань. Конечно, то, что она говорит по-арамейску, коли вы слухаете этот текст по-грецку, коли ваша мова грецкая, то в любой мове вот вы читаете его, и раптом вам повстає такі арамейські. Воно може звучати як некая формула там магічна, щось такое, так? Щось вот справді, вот як некая такое, некая замова, вот некая такая святарская, некая такая формулировка. Их будет несколько разов. Будут эти арамейские фразы, або арамейские слова, фразы усё Евангелия. Они нам потрібні, потім некоторые з них зв'яжуться у цельний узел. Тут вони будуть хутко один після одного. Тут дзяўчыня каже, дзяўчынка маленька, каже їй талитакум, потім згадайте, уздихнувши, буде казати ефафа, сляпом, женися. Потім буде, от я ще на крижі буде велика фраза. Елуї ляма сабахтані, яка у Матвія дає по-єврайську, Марк дає по-арамейську. Це Марка послідовно, так? І будуть ще, і чим він позначає свій арамеїзм, тим, що він його одразу перекладає на грецьку мову. Значить, він каже фразу і тут же ж по-грецьку ставиться. Фразу і тут же ж по-грецьку ставиться. Потім ще у нас, де буде казати Бартимей, син Тимея, так? І буде Абба Ойче, що це, яке Абба Ойче, так, переклад. Слово переклад. Вот, по сущности, все, вот, все его неарамеизмы. Рави это не Что? Рави. Это євраїзм такий самий, як арамеїзм. Такі самі. Корбан – це єврейське слово. Там це Осанну згадують, це єврейське слово. Такі слова. Ага. У меня питание тут у Чернявского талитакум. Ага. В современном перекладе талифа тими. Вот так напишем. Все-таки талифа. Так что это уже залежит от засвоения. Потому что по-грецку он и пишет раз «фет». По-грецку он пишет «талита». Ну, а на конце остается. Так. Так что, коли у нас возникают арамеизмы, так само звертаємо на їх увагу, щось відбувається. От перші арамеїзми будуть от у тих, два перші будуть як такі формули оцеляльні, святарські.
На што? Навошта яны патрэбны, якія адразу размываюць гэтую структуру грэцкай мовы. Потому што все адбываецца па-грэцку, просто словы, все рэплікі, все па-грэцку. І вот тут нечакана ў некаторых грэцкай мовы па-арамейску. Калі сабе ўявіць, што Ісус гаварыў па-арамейску, а тэкст па-грэцку, тады адкуль гэтыя арамейскія словы навошта? Так, то есть, значит, зразумела, што Марк, конечно, сюды прицягвае увагу. Так? Жанчына, згадайце жанчыну, якая да яго імкнулася дакрануцца. І потым будзе яшчэ, калі далей, от першы раз яна да яго дакранаецца, потым будзе далей, калі много людзей, якія імкнуцца хаця бы да краю вопраткі дакрануцца. І той, хто дакранаўся, той ацаляўся. Так? Там будзе такі момант. Зноў пытанне страху і веры. З вопраткай там больш-менш зразумела. Таксама, калі гэта чытаць як мідраж, у нас ёсць яшчэ Масеевыя гісторыі пра вопратку, ёсць традыцыя вопраткі, на якой там якраз на край вопраткі могуць там нашывацца нейкія малітоўныя рытуальныя элементы. Тады менавіта край будзе вельмі важны. Там можна быць вельмі много. Я не буду на гэтым настойваць, таму што гэта можа быць, это можа таксама і в рымскі бок ісці, і в гебрайскі бок ісці. А ёсць тут паралель з тым, калі я відпраўляю вучняў і кажа ім, што апранацца? Ці гэта... Не апранаць двух вопратак. Там хутчэй іншае, бо тут там як бы ім вот гэты лад паводзінаў гаворыць. А тут просто, што людзі вераць у ягоную вопратку. Людзі, якія хапаюць яго за вопратку, вераць, што ягоная вопратка мае магічную сілу ацаляцыі. І там людзі, вот паглядзіце, як там людзі яго хапаюць за эту вопратку і ацаляюцца. А якая рэакцыя тут? Вот одна жанчына, там же адразу рэакцыя ягоных вучняў, што цябе ж ціснулі усе баку, значит, што ты цябе дакрануўся. Безумоўна, што ён ішоў на топе да яго весь час дакранаўся. Але вот гэты момант, калі жанчына да яго дакранулася інтэнцыйна, ён это адчувае. Тады ён спыняецца і пытаецца, хто да яго дакрануўся. Ажно пакуль яна яму не гаворыць. І там зноў паўстае пытанне веры. Так? Он кажа, вера твоя уратавала цябе. Ну, менавіта, кажется, ацаляюцца многія. Ну, я не бачу. А это потом далей. Ну ладно. Просто я подумала, что они просто докранаются, не ацаляюць, а навіть з верой і там ацаляюцца. Не, яны потым все будуць яго хапаць. Там потым будуць менавіта вот гэты натоўп, як мы мінулы раз з вами казалі, што гэта натоўп, які сціскаецца вакол яго, які пастаянна цісне. І калі ён нарэшце застаецца адзін, то кажа тым, хто з ім, так? То есть ён адзін уже не можа быць. І вот якраз хутка будзе эпізод, калі ён сапраўды пойдзе адзін. І вот калі ён будзе сапраўды адзін, вот гэта ўжо будзе акцэнт на тым, што ён адзін, што няма тых, хто побач з ім. Ну таксама можна, конечно, звярнуць на гэту увагу, казаў, далі ёй есці, можна пакінуць, так? Вот гэта таксама ежа як знак жывога. Як бы самая такая вот простая адзнака того, што хтосьці жывы, это тое, што ён спажывае ежу. Давайте далей хутенька на шостой раскачам. Может, таксама пытанне яшчэ ёсць, будь ласка. Наступная гісторыя, мы яе ўжо згадывалі. А вот мы з вами глядзелі, як 6-й раздзел фармуецца паралельна з 3-м раздзелам. Ён завяршае тыя гісторыі, якія пачаліся ў 3-м раздзеле. Не сфармаваны аналагічна. Так, але тут адразу пачынаецца гэтай гісторыя, тое, што ён патрапляе на сваю радзіму. Так? Гэта будзе апошняя сінагога. Больш сінагогаў не будзе. Значит, вот там у нас все были, он ходил по синагогах, что-то учил, это будет опошний раз, когда он приходит в синагогу. Вот. И что отбывается, так, что люди поставили под сумнел
ягоную здольнасць, не это снова, ладно, вот это вот рэч, больш-менш, да? Паставілі пад сумнеў тое, што ён можа рабіць гэта. Пытанне будзе, што ён нейкіх магутныя справы, ён іх не рабіў. Якія магутныя справы, што за магутныя справы? Ну, вот, але там слово это дзюнамес, то есть моцныя справы. Ён іх не рабіў, да? Яны называюць яго тэкном, што ці ж ён сам не тэкном, як у вас яго перакладаюць? Цесляр, да? Цесляр. Тэкном гэта не абавязкова цесляр, гэта наогул той, хто рамеснік, хто працуе рукамі. Майстер. Тэкна гэта ж усяляка рамяство, здаецца. Што? Тэкна гэта ж здаецца усяляка рамяство. Гэта рамяство. Тэкном гэта менавіта той, хто працуе рукамі. Гэта найперш будзе муляр якраз, больш, чым цесляр. Вот, Сократ был тэкном. Сократ был муляр. И вот гэта тут, вот мы там уже один раз были пропустили, вот это нам так само тут выходит, эта параллель. Потому что Сократ у Иисуса так само весь час присутствует, я правда казала, так? То есть тут его называют тем самым словом, яким звали Сократа, да? Тэкном. То есть это может быть, в принципе, любая профессия, и вот тут вот что, а это профессия менавіта руками. И вот это ягоныя моцныя учинки, які, а ён их робіць руками. Калі там ён дакранаецца, там, то есть он штосьці вот якраз, вот ён, як вот такі нейкі гэты вялікі тэкнон, ён працуе, але вот тут вот, дзе, што людзі пра яго гавораць, яны гавораць іранічна, не прымаючы, але па сутнасці гавораць, што ён сапраўды здольны. Так, вот там вот такі вот, вот так само мы на гэта уже звярталі ўвагу, што ён сын Марыі. У нас ёсць некалькі выпадкаў у єврейській Біблії, калі кагосьці завуць па маці. Але гэта рэдка, звычайна, асабліва, калі гэта мужчына, яго завуць па бацьку. Ён сын бацькі, а не сын маці. Сын маці, ён толькі ў выпадку, калі яго няма бацькі. Это вельмі рэдка, это вот, то есть тут так само на гэта кідаецца вельмі ў вочы. І называюць па імёнах ягоных братоў. Так, вот паглядзіце, якія імёны. Якуб, Йосія, Юда і Симон. Тут на гэта таксама звяртаюць увагу, не ведаю, наколькі гэта нам з вами важна, тое, што вот, ён адзін з 5 братоў паводле гэтай гісторыі. Вот, гэта адразу дзве паралелі ідуць, 5 патрыярхаў основных. І так само одна з постоянных паралелей, які постоянно ідзе з процесу Євангелія, це Макабейська історія. Історія 5 братов Макабеїв, які визволили народ. І там так само Яни, Симон, Юда, Елізер, Йонатан, то есть некоторые імена там десь супадаюць. І от гэта, што ён сын Марыі, ни Матей, ни Лука, ни Ян не повторяются Марком. Лука и Ян кажут сын Язепа, то есть называют конкретно по батьку. Матвей, у Матвея просто ягоную мать звать Мария. Так, значит, снова вот это змягченным тем. Вот. А у Луки и у Яна зовсім вот сын Язепа. А у Марка это вот знов таки вот социальный некий резкий момент, он кидається в очі, що раптом він сын Марії. І гэта паўстае дакладна вот цяпер на правільнае месца. Вот згадайце, калі першы раз сваякі прыходзілі браць яго ў той гісторыі Беэлзебула, калі вот ён быў не ў сабе, калі мы таксама побачили ягоную эту силу кіраваць духами, кіраваць этими некими вот велизарными, велизарными такими ворожими силами. И вот тогда они пришли его брать. А тут история пасля супокоения мора и пасля выгнания легиону,
Тобто, коли ми вже бачимо, от, яка є в його велика сила, і от тут воно докладно на це місце, а хто він такий, так? Що він такий, коли він син Марії, от у його 4 брати, от, коли він текном, коли він те. Тобто, що він може. І от це те, що він може, це вже читач ведає, ці слухач це вже ведає. І от цей момент, що простое, що вони не вірять, він у їх не може робити чуди. Він не може. От ми минулий раз прослизнули криху по цій темі, що він ніколи не відселяє нікого, хто його не просить. Так що до його звертаються, і він просьбу виконує. Переважно, так? Что вот некая это взаимосовесть есть. И вот эта взаимосовесть, она тут просто є нюансна. У ситуації такого вот одринування неверия він не робить. Він не може робити. Не то, що він не хоче, не то, що ось не хочеться, не треба, так? Він просто він не може, тому що вот эта сила супротиву, вона вельми моцна. Тобто цуди не робляться ніяким, а вони відбуваються там, де не можуть відбутися. Вони відбуваються там, де не можуть відбутися, так. Но їх робить той, хто може зробити, як вони відбулися. Ну і тут, звісно, ще йде ця эллинистична традиція, развитая вот так вот раз за разом, про одринутого філософа. Про вот этого вот наставник, якого не приймають люди, які одринуті. Це вельми популярна тема у Ісуса в часі. І от то, що і він говорить раптом, от нема пророка, хіба як на своїй батьківщині, що мається на увазі, він себе обіцяє пророком таким чином. Тобто знову от це на вопрос нічого не говориться, а от некими такими афоризмами говориться, а вже ці афоризми можуть бути проінтерпретовані в залежності від того, що читач побачив, що він змог побачити. Ну і люди були, там ще такий вельми цікавий момент, поглядите, у цьому вірші. Так все-таки Тесляр – это плотник? Тесляр – це по-білоруську, плотник – це по-російську. Но Але перекладати текном як тесляр – це не найлегша річ. Там є а ремесник лучше не сказать. Чи ремесник, так, очень ремесник. Тут же бачите, ще вот гэта праця руками. Це ще десь вот гэты, так само близькоусходні, і у тим ліку у єврейській Біблії це образ Бога, який чоловіка злепив. Так, вот тут так само це є, вот гэта божське ремесництво. Присутне. Ну, вот. І от глядите, що реакції людей, вони спочатку дивляться, а потім, от як у вас в перекладі на 4 вірші, поневірилися, соблазнялися, от що ще, які ще у вас переклади? Сумнівалися. Там, где вот, оно это скандалон, так, от слова. Откуда наше слово скандал? Они были скандализованные, да? скандировать. Нет, скандаловать и скандализовать – это разные вещи. Это, ну, вот это вот такое, именно это глубокое. А ученявство не горшилися з його. Ну, вот бачите, вот спробують знайти переклад до этого слова. Згоршилися там. Це значить покривляться яким чином? Ну, это вельми великое обурение, але такое, ось, ну, вот. Ну, ближе все-таки к сомнению. Ні. Та сумніву тут якраз нічого нема. Тут з сумнівом не зв'язано. От коли у вас зібрати разом, що там у вас Не годовали. усумнілися, обуралися, розчарувалися там м'яко. Возмущення по-русски? Так, от хоче таке щось. Хоче таке. Ну, от як кажуть, от як зрештою вживається в мовах європейських, скандалізувати. Так? Це от таке от стане. Повне Вирішили обурення. його за самознавця. Ну,
думаю, что ну, там это слова не виникає, але это обурение. И вот тут вот оно резкий переход, они дивятся. Ну от покружено, тут по-англійську offended. Ну, от шукають, як це перекласти. Бачите, це сапраўды перекласти не так просто. Але от я хочу, щоб ви зрозуміли, от гэты перапад настрою літаральна вот в одному епізоді. Яны дзівіліся, тады яны все наговорили, что вот яны побачили, что штосьці такое робить. Здзівіўшыся, яны пачалі аналізаваць, адкуль гэта ў яго, калі ён сын Марыі і брат гэтых 4 братоў, і сам ён так, ну. І абурыліся. Значит, что? Вот они просто присуд ему вынесли. Да? Не может он такого робить, потому что он вот никто, и звать его не як. Вот и все. Нікого не можна. Так. И вот простое, что он был так воспринятый, они были закрыты до всего, что он мог зробить. Видно, ничего и не робить. Але далі вот эту знову ще одна, бачите, сократовська паралель, того одринутого пророка повстає. Є, звісно, це одринутий образ, от, ми з вами згадували у Ісаї вже, от цей образ покутного слуги, пам'ятаєте, ми казали, той, хто ненавидить Авраама. І от там так само, про його, у Ісаї так само ж, от це є, що ён быў зневажаны, ён быў без павагі. Павагі да яго людзі не адчувалі. Беспашанно, прям без шумки. Беспашанны, лепш сказаць. Так? Добра. Што далей? З гэтым зразумела? З гэтым эпізодам. Перамяшчаемся. Далее мы про это, так само про этот эпизод уже поговорили. Тут он посылает парами свою 12-ку. Это один раз, когда назовутся апостолы. Помните, мы тогда сказали, что он наберет для того, как их апостолов посылается. И тут он посланники. Значит, он посылает посланцов. Чему он их посылает парами? Можно прочитать, можно не читать, можно так просто поглядеть, что это есть. Традиция, якая и у Древозаконии, и у князя Ликов говорит про то, что на любом суде один свідка недостатково. То есть 2 – это минимальная колькость, как свідчить. И вот, когда он их посылает пару, как он их послал по одним, і яны не могли бы исполнить вот эту миссию, якую ён загадаў, пачынае ад гэтага вызваленага ад легіёну. Он каже, ідзі і сведчы. Вот ну, знову-таки один буде сведчыць, сведчанне не будзе прынятае судом, а сведчанне 2 будзе прынятае судом. І вот калі на 2 ідуць і сведчаць, сила іхная нашмат большая. Ну и вот мы уже казали про вопратку, як он их посылает их вот на некую такую вельми концентрованную миссию. Кудысьці прийти, у тым доме заставаться, никуда не перемещаться, значит, никаких забавов, никаких цікавосток, одна вопратка, вот як есть. Тут вельми много параллелей вот с киниками, які якраз от киника у Галилеи много было. Галилея какая-то якраз была земля киников, тут несколько великих философов вышло. И киники так само так были вандровными философами. Так само апраналися, от у них була некалькі, на їх картинки малювали завсюди, ну, такі, завсюди в одной і той самій вопратці. Це не значить, що на неї ходили, як дослідчики сучасні кажуть, у нас просто є некілька таких картинок, які про таку вопратку, а може там була яка-небудь інша. Вот это десь параллель з тими вандровними кинниками, але він її, звісно, міняє. Що він дає такі суворі установки, але от поглядите, вони всі на одно орієнтовані, на вельми моцну концентрацію на заданні. Тобто вони йдуть і роблять своє завдання, і вони сфокусовані докладно у один пункт. І от коли вони сфокусовані на це роблять, тобто вони абсолютно не заклопочені ні діями, ні що навокал, ні що на їх. Вот,
от все матэрыяльныя рэчы прымаюцца просто вот як само сабой зразумела, дзеля падтрымання існавання, але галоўная задача это місія. Вот. І вот тое, што вот я уже казала, ён ім перадае сілу, так? Перадаць веру ён ім не можа, але сілу ён ім перадае. І паміж пачаткам паслання на місію і канцом, калі яны вярнуліся з місіі, раптам гісторыя такая вось гісторыя адна на ўсё Евангелие, падрабязная, літаратурная гісторыя з персонажамі, з вобразамі пра Яна і Ірода. Што гэта за персонаж Іра? Тут накладаюцца розныя Іроды, гэта не зусім зразумела, асабліва, што ты жонка Іродыяда. Там у Ірода Вялікага былі сыны адзін Іроды. Тым ліку Ірод Антыпа, які быў вот на гэтай тэрыторыі тэтрархам. Другі сын. Трэці сын Філіп. Толькі што жонка Філіпа была Саламія, а не Іродыяда. И это вот эта блатанина с жаночим именем тут такая выразная. Я не ведаю, что маецца на увазе. Потому что тут ясно, что историки тут рады не дают абсолютно. Что тут Марк блытая, что яшчэ блытая. Я думаю, что просто ён сконцентруется зноў на имени этого Ірода. Яна Іродыяда, и дочка Іродыяда, и вот что это такую концентрацию иродовости стварае. Такого, что вот у гэтым сэнс, што ён не дае ніякія іншыя імёны дзеля таго, каб толькі адзін і ты вобраз паўстаў. Вот. Што вы з гэтай гісторыі выносіце, які сэнс? Што тут вельмі важна па-за гэтай гісторыі, у нетрах гэтай гісторыі, што будзе важна вельмі на ўсё Евангелие. І будзе потым паўтарацца. Гэта пытанне, хто ён такі. Так, вот гэтае пытанне, і вот оно вот можна, мы казали про месіянскую таямніцу, так? Это все у нас было перед вачыма. Но это месіянская таямніца, гэта нас падаследчыкаў, это не нас Марка. Абсолютно. Так, можа, она і зусім і не месіянская. Месіянская таямніца. Яна складаецца з загаду маўчаць, так? Які весь час парушаецца. То есть это маўчаць, так? Это вот это загад versus выкананне. Заўсёды не супадае. То есть гэта пастаянная тэма, так? І яна другое, гэта пытанне, хто ён такі, што гэта за вучэнне. Вот у тым ліку, вот, што нават на радзіме, уже з іншым знакам, але таксама, адкуль ён тут такі взяўся, так? Калі мы яго ведаем. То есть вот это пытанне, хто такі, спрабую напісаць. Ой, добра пішу. Вот это пытанне, хто такі, в сэнсе, што ён так вучыць, што ён мае некую, мае ўладу, не такі, як кніжнікі, што ён штосьці ён некі іншы. І тады пытанне, хто такі у сэнсе ягонай сілы, і далей пытанне, хто такі у сэнсе асобы. Это значит, вот тут адбываецца спроба яго ідэнтыфікаваць. Ідэнтыфікаваць яго з нейкімі вядомымі раней персонажамі. То есть одна частка гэтай гісторыі тое, што Ісус сам хоча, каб пра яго не казалі. Ну, альбо хоча, альбо не хоча, але гаворыцца зараз, как не казалі, так? І другая частка, што спроба разгадаць яго таямніцу. Ну, памятаеце, я прасіла вас паспрабаваць зразумець, навошта ён хоча, каб не ведалі пра яго.
Ну, гэта можа тая ж паралель, як і з кіраваннем гэтымі сіламі. Калі нехта ведае імя, то можа неяк управаць. Ці ведае сутнасць. Цікавая версія. То бок, чым за менш ворагаў ведаюць там пра тое, хто ён насамрэч і якімі эмоцыямі валодае, менш будзе праблем. А что атрымліваецца з таго, што не кажы нікому, што я табе зрабіў, той пабег і ўсім расказаў. Так? Альбо а самага першага нячыстага духа. Спачатку нячысты дух маўчы і выйдзе, он крычыць і выходзіць. Нікому не кажы, пайшоў усім сказаў. Так? Вот такі стандарт, так? Як развіваецца. Так што пра імя тут няма, так? Тут хутчэй пра ягонае дзеянне. А спроба знайсці імя, вот ужо вот это трэцяя, апошняя частка. Але як вы думаеце, навошта Ісусу? Вот яшчэ вот добра, вот пра яго менш ведалі, но бачыце, што пра яго ведаюць все больш і больш і больш. Потым вот бачыце, будуць эпізоды, калі ён патрапляе на тэрыторыю, новую тэрыторыю, яго пазналі, вот будзе просто вот конкретно, тут же ж пазналі, што ён тут, і все да яго бягуць. Бачыш, што ён набірае славу, вот, набірае гэтую вядомасць на вялікай тэрыторыі вакол этого умоўнага мора, так? І пры гэтым ён працягвае казаць не кажы. Вот які сэнс сказаць? А можа як выпрабавальнік, кшталту там Орфея, ну тоже яму казалі, не оглядвайся. Может быть, такой, ну, в курсе пиар-стратегии. Піар-стратегія, так? Це як з тим древом у саді. Що от все тобі древа, от їх тут мільярд різних дерев, а от це древо, от ти не бери, так? Тут не кажи, и коли природа человека зробить Одразу грає на веданні природы человека. Ну, так сама версия. Еще какие-нибудь версии есть? Но он ждет, когда, может, в конце концов, кто-нибудь его послушает и все-таки и правду не скажет. Будет такой момент или нет, когда меня люди воспринимать буквально будут, а не наоборот делать. А який буде тоді сенс? Яка йому буде радість? Он поверили в него, и вот его словам доверяют, то есть вот уважают. Преданные лучше. Ага. Все женские какие-то версии озвучивают. Ага, давайте мужчинскую. У него миссия была. И он раньше времени говорил о том, кто он. Ему не пристало. Ему важно было, чтобы люди видели, верили, а потом поверили в главное, в воскресенье. То есть впереди его ждала казнь за людей, жертва. Поэтому сейчас раньше времени он не озвучивался. Так не озвучивать. Ладно, значит, на ваше потребовать, а ты не говори. Чтобы не смущать людей, чтобы они раньше времени не признавали его тем, кто он есть на самом деле. Конечно, помогло, потому что после этого сразу же велизарная колькость людей, противников, які ведали, что он был сыном Божьим. Мне, знаете, это крыху спрощено. Але вот я наконт этого хочу что сказать, что згадайте, что потом в 8 разделе он сам будет пытаться улучшить. Да. За кого меня трымают люди, и а что вы думаете про то, я кто я? И они начинают переличать вот это вот параллели, потому что Ирода говорить, так, что вот эти люди вокруг Ирода, и они переличают варианты. Какие варианты? Ілля, один пророк, Ілля пророк, один из пророков, новинку. Да, и вот Ян Хреститель воскрес, да? И в принципе то и самое лучше не повторяюсь, да? Кто-то каже, что ты Христос. Проч Петра, який потім каже, ти Христос, ти Месія, так? Вот эта мессианская таямница, она завершается тут, это питанием Иисуса в 8 разделе, перед переменением. Или он уже сам активно зацікавився тим, що про його думають. Напрошується. Так, ну і отказу не дає, як воно йому все збить. Значить, вот тут якраз ідеться на проващування вот этой спроби відгадати, хто він такий. В этой Иродовой истории. Ну и вот это чему Ян Хреститель, потому что Ян Хреститель как раз был неузабаве отдаденный на страту Иродом. Так? И вот тут и раптом такая вот эта интермедия, сама по себе эта интермедия, она
у этой Евангелия такая одна, где долго, подробязно рассказанная некая, не такая великая по часе история, але вот вельми подробязно все рассказано, расписано. Эта история, конечно, так само мае параллели, так само, конечно, гипертекстовая история. Вот. Она вот будет некалькі текстов. Давайте мы только один. Вот, тут есть такой момент, коли Ерод этой дочушцы Иродиады кажет, что вот проси все, что хочешь, аж ну до половины моего владарства. Его нема влады делить владарство. И он тетрарх. И он не суверен. На той час суверена у Палестині нема. Тетрарх – это той, кто одну чверть земли має. То есть у яго толькі чверть. І он, да, яны все пад уладаю Рыма, яны прызначаныя Рымам. Рым мае ўладу, в прынцыпе, іх змясціць. Сам ён не мае ўладу падзяліць сваю землю на дзве. І раптам гэтай дзяўчыне, якая прыгожа танчыць, отдать полову своего тетрархства ён не можем. Чего не собрешь женщине? Поглядите, коли ласка, вот, Эстер, хотя бы 5.1.4. Ніхто вам може це робити. На третий день Эстер оделася по-царску. И стала яна на внутреннем дворе царского дома, перед домом царя. А царь сидел тогда на царском троне своим, у царском доме, просто и насупроть уваходу в дом. Коли цар убачил царицу Эстер, якая стояла на дворе, яна знайшла милость у очах его. И протягнул царь до Эстери золотый скипетр, який был у руце у его. И подошла Эстер и докранулась до конца скипетра. И сказал ей царь: «Что тебе, царица Эстер, и якая просьба твоя? Нават до полцарства будет дадзена тебе». И сказала Эстер: «Коли цару заугодно, хай прийде цар за маном сёння на гостину, якую я приготовала ему». Так, ну тут вот параллель бачная, так? Коли король, там Артаксеркс, персидский король, полюбил Эстер больше за всех остальных. У него была Вашти жонка. Эстер ему так она подавала Эстер, что он заменял свою жену на Эстер. И это один из вельми таких улюбленных гебрайских текстов, потому что Эстер как раз она обороняла это сама з гебрайского народу, и она обороняя народ, робячися королевою при персидском дворе. И отповедно она отрымливает великую владу, позитивную, безумно. То есть Эстер это великий позитивный персонаж. І величинований, пригожий. Але сама ситуація, яка відбувається, що він її уподобав, і за те, що він її уподобав, він готовий все віддати, аж до полови свого владання. І є ще мідраш на Естер, коли там вот этот головний ворог пропонує забить і зняти голову з башти, и ее на талерце приносят эту голову королю. То есть это у Мидраша есть так само эта история. Конечно, это Мидраш был ведомый. Откуль берется облик, это жудасная история про голову. У нас, конечно, есть іншая жудасная история у Юдит, история про голову. Так? Но там, знову-таки, история зовсім інша. Там ворогу обтинається голова. Ворогу, військовому ворогу, такого державному ворогу обтинається голова. А тут ось гэта такі, якби гэты гульні. І зрозуміло, що сама по собі історія не вельми шматмірна. Я думаю, що якби головні сенси, головная мораль гэтай історії, вона зрозуміла, і мені не треба про її много казати. Так? От про Єрода, який дзеля тому, каб дагадзіць, каб стрымаць свое слово, сказанае вось на некім гэтым застоллі. Вот дзеля гэтага ён гатовы загубіць чалавека, якога все шануюць, якога ён сам вельмі шануе. Ён засмуціўся, і тым не менш ён яго аддаў. Значит, гэта вот нам даецца такая паралель на тое, што будзе адбывацца далей з Ісусам. Можна? Чому його цар не називається? Цар і...
Ну, так він його називає. Знову-таки дзеля паралелі хутчэй з тим Артаксерксом. Ён не паўнаўладны. Герат Вялікі, ён быў кароль паўнаўладны. Апошні. Потым вот ягонае всё валадарства дзеліцца на 4 часткі. Але гэта все, зноў-таки, гэта все пад рымскай, як гэта называецца, пад рымскай юрысдыкцыі, так. Як слово мужчынскага роду прыдумала, а жаночага не так. Пад рымскай юрысдыкцыі это все адбываецца, і рымляне маюць звершніцтва над усім. А скажите, що, будь ласка, вибачайте, що не зрозуміла, а декаполь, так, ось в країні, яку я після згадується наприкінці Так, цього, є, якби так само, яка виявляється спосилка з тим, що це голова отщепника у... Не, это грецкая и латинская, это из разных мов. Эту декапитацию, это латинская. А декаполис это 10-градия. Дека это 10, полис это город. И декаполис, его часом покидают декаполис у перекладах, а часом пишут 10-градия. Перекладаются. Але регион звался декаполис. Чому тут сенс уже у пазнейшей истории, то есть там, где Теват дзейнічае, што раз народ прысамліваецца зноў жанчынай, вось, і Теват нейкім чынам не але працуе. Конечно. Гэта паралельная гісторыя. Гэта як бы вот такі перадсмак гісторыі. Таму што Пілат зробіць па сутнасці тое самае. Пілат пойдзе яго натоўп схіліць, зрабіць тое, чаго ён не хоча рабіць. І вот атрымліваецца, што вот такі вот там Пілат сам па сабе, можа быць, ён і высокамаральны, і усялякі, і гэты Герат можа быць высокамаральны. У дзеля свайго разумення сваёй высокамаральнасці як бы перакульвае прыярытэты. Что значит позднейшее? Это все в один час отделалось. Не. Но далее у Евангелия, далее будет история с Пилатом. Про неделю. Конечно. То есть это две половы Евангелия. Две разные половы, две разные части. И они связаны одна с одной. Это явная параллель. Тут ради женщин. А Пилат император. Пилат не император. Нет, Пилат как... Пилат увособляя римскую уладу в Иерусалиме. Там же разговор идет про то, что царь иудейский, это помимо воли императора. То есть там... Глядите, тут нема сувязі з імператором, тут есть улада одного и улада другого. Якби там, где Пилат має уладу, там ніхто проч Пилата улади не має. Там, где вот Герод має уладу, там проч Герода ніхто улади не має. Він повновладний у своїх межах. І у одного, і у другого улада обмежованная. Пилат призначений, він може бути зміщений, може бути просто вот, його переведуть на інше місце, він чиновник римський. Герод, він не чиновник римський, він місцевий аристократ з этой сім'ї, яка декларує свою сувязь з Макабеями, причому сувязь з Макабеями у їх ідзе праз жонку Герода Великого. Тому що сам Герод этой сувязі не меў, йому та жонка була потрібна менавіта дзеля того, каб ён меў вот эту династичную владу. Потому что опошняя вот такая королевская династичная влада – это Макабеи. И Герод Великий спробовал вот туди просто вставиться, вот як бы ось легітимізувати себе, яшчэ і тим чином, що він по крові зв'язаний з Макабеями. І тому він бере собі жонку з Макабеїв. І там вот в всі ці історії, яких у Марка нема, які були гэты, что чутки там, як він своїх синов позабивав, так, вот і Герод, то есть він позабивав своїх синов, з тієї причини, що вони створали йому там некую конкуренцію, так, для влади. Але потім гэтыя дітки, яких у Бетлеємі там Герод посилає забити, от Марк эту історію абсолютно не гуляється, вона йому не потрібна. Але там історія нікого Герод не посилав забивати діток, але він просто где-то забоїться поводле в образу, але це знов-таки не той Герод. И у его Герода Великого была эта аура где-то забойца, потому что он там этих своих сынов забил. Але ягоныя 4 сыны, якія вот засталіся, подзялілі, паміж імі было падзеленае гэтае валадарство.
Гэта Рыму было вельмі выгодна, потому что это фрагментаваная зямля, это вельмі бунтоўная зямля, вельмі неспакойная. Вот згадайце адных з тых самых Макабеяў. Так вот пасярод вот усяго гэтага нармальнага грэцкага панавання, у якой там велізарная гіганцкая імперія, на весь цивілізаваны свет практычна выходзіць у эту грэцкую імперію. Пасярод грэцкай імперыі маленечкая зямля раптам паўстае, бунтуе і ўтварае самастойную дынастыю, самастойную монархію. І рымляне, калі яны перанялі гэтую зямлю, калі рымляне зрабілі эту імперію, яшчэ пашырылі яе, но гэта было якраз не пашыралі, яна пашыралася там уже на Европу больш. І калі рымляне перанялі, ім таксама дасталася, это вельмі для Рыма складаная спадчына. Для Рыма працаваць з Юдэяй цяжэй, чым з усімі іншымі рэгіёнамі. Это вельмі бунтоўны рэгіён. Пры тым, што, вот, скажем, там, калі Германію яны там заваёўваюць, это зусім іншыя адносіны. А тут вот ужо, як бы, вот, свая даўным-даўно заваяваная тэрыторыя, і вот на гэтай тэрыторыі такая, Чечня такая, так? Як Литва в России. Да. Ненавидимый прокуратор город. Якая постоянно бунтує, якая не приймає закону, от які, тим, що ті, хто гэтыя закони насаджають, упевнені, що гэтыя закони цивілізаційно лепшие, цивілізаційно вышэйшие. Тому що гэта больш, вот эта цивілізація захопників, цивілізація больш адукаваная, цивілізація такая вот больш просунутая, принаймні на думку цивілізації. Вони будують свою цивілізацію вакол, вони будують театри, вони будують іпподроми, вони будують дороги, так як вони будують, вони приносять освіту, вот такий вот это некий темний край. А этот темний край має свою вельми старожитну історію, свої вот некие глибинні світоотчування, і то, що їм приноситься, їм це не підходить. І вони супроти цього бунтують. І от, зрештою, як і Макабейська війна, яка привела до перемоги, так і війна 70-го року, яка привела до повного розбурення, і опошнє те повстання після Шеробитого Бара Когби, сына Зорки, у другім стагоддзі, яны все были выкликаны, спровокованные теми самыми речами, с наступом на религию. Спробую поставить некую статую эллинистичного альбо римского бога у храм. Альбо яшчэ што-небудзь на гэтую тему. То есть спробами зрабіць тое, што рэлігійна было абсолютно непрымальна. Вот народ и так это все не любит, и так трэба падаткі плаціць, и так вот мы уже сутыкнулись там з мытнікам. Мытнікі вельмі такія, вельмі ненавісныя людзі, таму што яны свае, але яны збіраюць грошы і аддаюць тым заваёўнікам, яны калабаранты. І рымляне самі па сабе яны вельмі глыбока ненавісныя юдэям. Апроч тых, хто нейкім чынам добра уладкаваўся, хто дамовіўся з рымлянамі. І, конечно, гэта і Рыму было выгодна падзяліць хаця бы гэтую герадавую тэрыторыю на 4. Это вельмі добра, таму што она тады раздробленая, тады лягчэй кіраваць. І, конечно, і ўлады ў яго аддаваць палову свайго валадарства ніякай не было. Это тое самае, што там, што прокуратор Пілат, напрыклад, захацеў бы яшчэ падзяліць там што-небудзь, зрабіць новыя адміністрацыйныя адзінкі. То есть тэарэтычна гэта магчыма, але гэта трэба прайсці там праз эту вялікую некую рымскую бюракратію. Так, то есть гэта нереальна. Вот эта гісторыя, яку ён расказвае, он расказвае, што ён ведае, што гэта гісторыя нереальная. Так, але вот это як бы робячы, тут у яго задача не тонкую картину намаляваць, а плакат зрабіць буйнымі фарбамі, нічога не тлумачачы лішняга, а просто вот, значит, вот стварыць гэты вобраз. Вобраз, які потым будзе граць нам на вобраз Пілата. І вот это сапраўды будзе паралельная гісторыя, калі абсалютна ссунутыя прыярытэты. У чалавека, у кіраўніка, які сам па сабе там не дэманізуецца ў гісторыі. Сам па сабе мог бы быць там зусім сабе кіраўнік і кіраўнік, начальнік і начальнік, так? Не горшы, не лепшы за іншых. Гэты начальнік верыць у тое, што ў яго нейкія ёсць маральныя абавязкі, у яго ёсць нейкія перакананні, і праз гэта ён, каб не зрабіць малога зла, ён робіць вялікае. Такая вот рэч, так? И вот это будет, конечно, та история будет гучаць рэхам
гэтай гісторыі таксама. Але тая гісторыя цэнтральная, асноўная. Вот дзеля той гісторыі з Пілатам падрабязна расказваецца гісторыя з Ерадам. Па-першае, па-другое, зноў-такі дзеля высвятлення, хто такі Ісус. Ну і, безумоўна, паралель Яна. Паглядзіце, Ян, вот, як будуецца гэта гісторыя. Вучні прыйшлі, забралі, пахавалі. Спачатку пачынаецца гісторыя з таго, што Ерад кажа, Ян уваскрос. У канцы гісторыі вучні прыйшлі, яго пахавалі. Так? Потому што гісторыя рэтраспектыўна расказваецца. А потым мы пабачым, вот это зноў будзе гэтая ББА. Так? Рыфму. А потым Ісус будзе пахаваны і паўстане. Зразумелі, што я хацела, так? З Ерадам. Так. Ну, слухайце, вже... У меня питание. Ага, прилазка. В этой истории у Чернявского стоит слово 6.21 трибунов и старейшин. Несел своих трибунов и старейшин галилейских. А ниже в тексте Это дело? 6.21. 6.21. Вельможам своим тысяченачальникам и старейшинам галилейским. То есть трибун – это латинское слово. Так, То есть это помылка Чернявская? Так. Вот тут вот вельможам своим, тысячникам и старейшинам. Так, давайте, мы все равно кормление мы не поспеем, але давайте мы одно еще, значит, вот тут я нечто, ну да, надо будет расставлять. Там саме щось присутнє. Я зараз хочу ще одну маленькую схему на наступний раз. Где у нас больше места? Будем дробно писать. Вот еще одна важная вещь. Значит, там вот это, я сподіваюся, что это 10 судов, это 5 и 5 параллелью вы проанализуете. Так? І проаналізується ще одну річ, яка починається вот тут вот від першого кормлення. Схему. Значит, глядите, тут вот 6, 31, 44. Это 5000. Кормлення. Тады пераплыў. Это 6 же раздел. 45-52. Сам тут отвечал. Третье. Буде Єнісарецька історія. 7. 23. Тады фарисеи. Єнісарет, это якраз тут, это вот 7, 23. Сюди. А сюди 53-56. Сюди. Так. Тады 5 и 6. Буде 6 пунктов. И будет тады, вернее, это крошки симметрической женщины, так? С собачками. И тут будет глухонема. Нямком его написали. «31, 37». И пошли по другим полям. Вот видите. 8, 1, 9. Это кормление 4000. Можно тут написать лишь кормление, да? Кормление
сюди повторяється. Далее переплыв. Тут будет номер 1А. Напишу вот так вот. 2А, 3А, 4А, 5А, 6А. Так? Переплыв повторяется. Но вот не буду слово писать. 8, 10. А. Початок. Третье будет, вот там где Енисарет, тут был Манута. Десять Б. Тут вот 10 Б, тут не разберете, что я написала. Тады звучными это про... Там будут эти хлебные суды. О, чекайте. Тут, глядите, вот тут вот 4 вот фарисеи. Так, вот. Тогда вот тут будут, тут хлебные крошки, тут это звучная меговорка про хлебные отсюда. Это будет 8, 41, ой, пробачьте, 14, 21 и отцеление и слепых. 8, 22, 26. Поглядите, абсолютно параллельные снова просто вот выбудовывается. Полная, почему тут уже полная симметрия. Вот один цикл и другий цикл, який повторяє перший. Значить, ви поглядите вот таким ключі, те всі 10 судов, розберіться на во що 2 цикли. І тут поглядите на во що 2 цикли. Что дає повтор циклу? Значить, давайте я вам, доколь ви дійшли, що тут не зрозуміло, розумію, що... Третий, четвертый пункт в другом статку конкретно отсылки. Четвертый будет... Воно ж послідовно там все йде одно за одним. Фарисеї 8, 11, 13, я не написала, так? Тут вот 8, 11, 13. Фарисеи. Вот она только фарисеи, переплыв. Я не писала тут слово, потому что то самое слово. То есть отрывливается, глядите, кормление, кормление, переплыв, переплыв, Енисарет, Манута, фарисеи, фарисеи, хлебные крошки, хлебные отсюды, это не мысль, а плыв. Ну это все параллелится с 6 разделом, так я разумею, так? Так. От 6 до 8. Вони йдуть просто вот один цикл, тоді то саме, я ще раз поновую, так? Вот, значит, вот на наступний раз ми з цього почнемо, з цих дублювання циклів. Подумайте, коли ласка, вот что вы в этом бачите, в этом дублювании. Потому что мы уже с вами сказали, что у нас есть сандвичи, у нас есть дуплеты, просто вот по 2 истории, и у нас есть просто вот целые цикли. Есть вот эпизоды, которые вот один на один накладываются, и есть просто вот такие вот речи. 5 судов, а у нетра этих 5 судов, вот поглядите, как оно аккуратно идет одно за одним. Що ми бачимо, що так, от це вельми добра заувага. Марк працював над своїм Євангелієм. Что это, вот поглядите, мы с вами читали, так, что Папия сказал про Марка, что абы як наставил, что как раз вот это в образно на Евангелия Марка, что он просто вот не по парадку, вот просто вот як отрималося, так и наставил, что как раз Евангелие Марка не организованное, что там этой последовности эпизодов нема. И вот мы с вами бачим, что он просто дає докладные структуры. У нетрах структури є ще структури. У нетрах кожного епізоду малюється хіастичною структурою, яким вибудований. Один буде хіасмус накладатися на другий хіасмус, вони всі разом будуть відкриватися ще один хіасмус. Тобто структури надзвичай складні і об'ємні. Але от у даденому випадку у нас питання стоїть на конт подвоєння, на конт того, що він повторяє те самые цикли, повторяє епизоды, повторяє
персонажа, вот в этом вот задача нам разобраться на вышке.